Даярка калгаса «Перамога» Стаўбцоўскага района Зінаіда Пятроўна Ярашевіч адна з мільёнаў радавых працаўніц, каго кастрычнік далучыў да актыўнай дзяржаўнай дзейнасці. Таму і называем мы свае саветы народнымі. Дэпутат Ярашевіч прадстаўляе сваіх землякоў у вышэйшым органе улады краіны. Шматлікія клопаты дэпутацкія, але і дзеці не застаюцца без матчынай ласкі. І хіба знойдзецца, што прыемней за такія гаспадарчыя клопаты? Тым больш гаспадарка яе ўся краіна.